картофель. Все, хопить. З мене хопить. Больше я тут не могу заставаться. Все. Вітаю, шановне господарство. Ну ось, нарешті, заставила гэтую працу. У мяне сёння такі вольны дзень, таму, як заўсёды, взяла ровар і паехала катацца. Вось, гэта вельмі добра, што мы жывём у вёсцы, таму што выйшаў за парог, і ты ўжо зусім у другім свеце, у свеце прыроды, натуры і свабоды. І, дарэчы, прырода ёсць адзін са складнікаў філасофіі і менталітэту сельскага жыхара. Вось, напрыклад, калі я раней, можна сказаць, у другім жыцці у Беларусі, я заўсёды працавала па-за домам, у офісе. Вось, і вельмі шмат часу я траціла на тое, каб даехаць да працы і на вяртанне з працы. Ну, дзесьці так, 2 гадзіны туды і назад. Вось. А цяпер я працую з дому онлайн, і гэта, дарэчы, пасля каранавірусу, гэта можа адзінае такое пазітыўнае, што нам дасталася з каранавірусу, што шмат працадаўцаў зараз так арганізоўваюць працу для сваіх працоўнікаў, каб яны не ездзілі да офісу. Я працую з дому, вось, і гэта вельмі зручна для ўсіх бакоў, як для працадаўцы, так і для працаўніка. Працаўнік не марнуе час на гэтыя паездкі. Вось, праца так арганізавана, што працуючы з дому, працую вельмі так актыўна, напружана, можна сказаць. Вось, ну і калі я ўжо, так сказаць, змянчона ад гэтай працы, то вельмі добра гэтыя 2 гадзіны, калі б я, напрыклад, патраціла б на тое, каб даехаць з дому да працы і назад, то гэтыя 2 гадзіны яны мае. Я выхожу за парог дому, сажуся на ровар і праветрываю свой, так сказаць, брейн, сваю голову. І гэта мой час. Гэты час я вылучаю для сябе. І гэта вельмі круто. Таму, калі цікава, паехалі разам адпачываць, актыўна адпачываць і ўражвацца мясцовай прыгажосцю. Прыгажосцю кажу. Паехалі! О, гляньте, як тут все кабаны ўзвылі. Кабаны дзікі. Успахалі, як тое поле. Трактор так не успахаў, як успахалі дзікі. Вось бачыце, што яны тут робяць? Вар'яты нейкія. О, як. О, хоць ты картофель садзі. Мы пераехалі ў польскую вёску амаль год таму назад. І магу сказаць, што паміма ўсёй неабходнай інфраструктуры, тут вельмі шмат прыроды. Прырода тут, яна паўсюль. І, канешне, у вёсцы лепш, чым у горадзе, з прыродай, з экалогіяй. Вось я ўжо казала, што мы, напрыклад, жывём каля лесу і можам у любым момант пайсці падыхаць свежым паветрам, пакатацца на роварах, а не ехаць у парк, які можа быць, напрыклад, дастаткова далёка ад кватэры. І наогул менталітэт сельскага жыхара вельмі адрозніваецца. І тут наўрад ці сустрэнеш гарадскую распешчанасць, бо людзі на вёсцы радуюцца самым простым рэчам: сонцу, небу, прыгожым відам, палям, лесу, напрыклад. І гэта ёсць жыццё ў гармоніі і пакоі.
У вёсцы людзі вітаюцца, як сябар з сябрам. А таксама, на мой погляд, у вёсках людзі прыкметна дабрэйшыя, спакайнейшыя і, можна сказаць, што больш выхаваныя. Ведаеце, ёсць такое паняцце, на Беларусі так кажуць, людзі ад зямлі. Дык вось, наогул, я лічу, насамрэч, у прыроды няма кепскай пагоды. І наогул, заўсёды і ўсюль можна знайти і плюсы, і мінусы. Все залежыць ад таго, у каго больш плюсаў, у каго больш мінусаў. Вось, для мяне у жыцці больш плюсаў. Ну, вось так вось. Так здарылася. Мне тут усё падабаецца. Вельмі падабаецца. Ну, а як тут можа не падабацца? Жывеш і ўжо добра. Бо езджу сабе на ровары. Дарэчы, захапляюся Польшчай, палякамі, менавіта польскай вёскай. Сапраўды, я ў захапленні. І хто таксама так думае, напишите каментар і поставьте вподобайку. Дык вось сельскія жыхары, яны ж, напэўна, не адрэзаныя ад цывілізацыі. Але чамусьці не хочацца марнаваць свой час на віртуальны свет, хочацца выйсці на вуліцу, сесці, напрыклад, на ровар і пракаціцца за вёску, у поле, у лес, куды б там ні было. І праз некаторы час разумееш, што пазбаўляешся ад гэтага спама ў галаве і жыцці. Замест рэкламы за акном палі, лясы, дрэвы, а замест выдаткаваных 2 гадзін часу ў транспарце карыснае баўленне часу на прыродзе, напрыклад, падарожжа на ровары. Сёння жыццё ў польскай вёсцы вельмі камфортнае у бытавым плане і вельмі якаснае. У сваіх папярэдніх відэо я ўжо шмат разоў пра гэта расказваю. А цяпер хачу прывесці яшчэ адзін такі факт, бо вядома ж, што ў Польшчы цяпер многія вытворчасці, такія невялікія. Яны зараз могуць знаходзіцца менавіта ў польскай вёсцы, дзесьці так у аколіцах. І, адпаведна, тут ствараюцца працоўныя месцы. І прычым многія гараджане ездзяць на працу якраз з горада ў вёску. Вось, таму думаю, што на сёння гараджане таксама пачынаюць ужо нешта падазраваць у адносінах да жыцця ў польскай вёсцы. А напішыце наогул у каментарах, хто паходзіць з польскай вёскі, ці жыве зараз у польскай вёсцы. Як вам? Як вам ваше жыццё? Ці падабаецца? У вёсках кожная вуліца мае назву. Не проста такую назву, напрыклад, какую-нибудь грибную. Вось тут вось ёсць Печаркова вуліца, Маслякова. Мы, напрыклад, жывём таксама на грибной вуліцы. Яшчэ раз хачу падкрэсліць, што палякі файна ўпрыгожваюць сваё жыццё. Нават у лістападзе выглядае цудоўна. Як хутка плывуць аблокі і так нізка. Сходите, паспацыруйце па лесе у лістападзе, понюхайте гэта ўсё. Вось, будете задаволеныя. Ну все. Можна ўжо і на працу. Можна да працы, куды хочаш можна. Уражаній ўжо я набралася, наўражвалася. Ну і стамілася ад гэтай паездкі. Вось, але гэта такая добрая стомленасць. Падабаецца мне ўсё гэта. Люблю прыроду. Яна вельмі натхняе, дае сілы жыць, працаваць. Таму спацыруйце, ездзіце на ровары і ўсё будзе добра. Шаноўныя сябры, дзякуй вялікі, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Наогул, подписывайтесь на мой канал, заставьте які-небудзь прыемны каментар, порадуйте мяне. Вось, мне будзе вельмі прыемна. І бо вашыя каментары, яны насамрэч матывуюць рабіць гэтыя відэа для вас. Таму пишите комментарий, подписывайтесь, заставайтесь разом со мной. И дякую вам великий. Всем пока-пока.